Жаралка ЛДКБ. Дарэчы, журналісты перадалі з Душанбе, і Лукашэнка гэта пацвердзіў, што акрамя агульнай сустрэчы сёння там праходзіла і сустрэча прэзідэнтаў, так званая сустрэча ў вузкім складзе. Паводле беларускага лідара, яны, я тут зараз працытую, планы працы на будущее. Так вот, мне подается, что такие узкие встречи, там никто не ведает, кроме их удельников, что там было. И когда сходит в это, Бахшима, Вячеслав Позняк мая рацию, когда он твердит, что... Я до Владимира Глода. Як варта прааналізаваць апублікаваныя праграмы кандыдатаў у прэзідэнты? Ці прадстаўляюць яны каштоўнасную альтэрнатыву Александру Лукашэнку? Ці рэагуе кіраўнік дзяржавы ў сваіх дзеяннях на праграмы іншых кандыдатаў, ці проста ігнаруе іх існаванне? На гэтыя ды іншыя пытанні ў перадачы «Экспертыза свабоды» адказваюць палітычныя глядальнікі Уладзімір Пазгол і Паўлюк Быкоўскі. Вядзе перадачу Віталь Цыганкоў. Вот такая эксперта у нашем эфире «Хвилину праз 25», а зараз так само новины сегодняшней выборшей кампании. Кандидатка у президенты Татьяна Короткевич с командой выправилась у агитационную поездку у регионах. И нарушила по маршруту.